Я так разумею, што само месца накладае пэўныя абмежаванні і дыктуе пэўныя там умовы ці формы расповеду. Такі стандартны акадэмічны фармат развагаў ці лекцыі, які, дарэчы, на канферэнцыі альбо там в аўдыторыі, можа быць, тут не зусім пасуе, тут мусіць быць штосьці значна больш свабоднае і может быть такое веселое, ну, веселое в ніцшевскім сэнсе, як веселая навука. Вот. Ну и сам Абдзіраловіч, ён внутрана-музыкальны аўтар, нягледзячы на тое, што ён напісаў цалкам сур'ёзны тэкст, вот, ягоныя думкі знітаваныя па законах музыкі, напэўна. Ну, гэта такі ўступ. Значит, тым не менш, я часам буду читать текст свой, часам отрываться от этого текста и комментовать, альбо протягивать некую думку. Чему я буду так робить? Не из-за того, что я привязаны до этого текста. Просто для меня, как для литератора и для поэта, завсёды важно докладное формулирование. То есть важно, каб словы правильно між собку спалучаліся і ішлі в правильным порядку. І в гэтым сэнсе, для меня важны тэкст, які складзены, а не просто спонтаннае гаваренне пра Абдзіраловіча. Вось таким чынам Абдзіраловіч і беларуская традыцыя. І яшчэ, можа быць, я дазволіць сабе такі прыватны ўспамін. Гэта сярэдзіна 80-х, Менск, таварыства беларускіх літаратараў тутэйшае, якое нібыта і зарэгістраванае, а нібыта і забароненае. І вось на адну з сустрэчаў гэтага таварыства Алесь Бяляцкі, таксама Гамельчук і выпускнік Гомельскага універсітэта, прыносіць тэчку з машынапісам, з надрукаванымі на друкарцы сторонками. Вот. Ну и так тихо и гордо всем обвещая: Абдзіраловіч. Ну и чакае реакції. Ніякай реакції. Ніхто нават не парухнуўся, тому что гэтае прозвішча нічога тады нам не гаварыла. Тое, што гэта аўтар гениального тэкста «Адвечным шляхам», мы даведаліся ўжо прачытаўшы і крыху потым. А на пачатку гэта просто адзін з тэкстаў, які быў вернуты са спецхранаў, фільмаваны, адксэраны, і Бяляцкі уласнаручна перадрукаваў гэты тэкст на друкарцы і прынёс, каб мы маглі все гэта прачытаць. Далейшая кар'ера гэтага тэкста была абсалютна фантастычная. Нягледзячы на тое, што беларускае адраджэнне альбо беларуская ідэя на пачатку 90-х не тое, што выклікала пэўныя спрэчкі, але хутчэй разглядалася як ідэя пэўнага сацыяльнага і культурнага слоя. То есть як адна з ідэяў тагачаснага беларускага грамадства. Нягледзячы на гэта, тэкст Абдзіраловіча зрабіў фантастычную кар'еру. То есть яго полюбілі все. І ён пераканаў усіх беларускіх інтэлектуалаў, нягледзячы на мову, геакультурную арыентацыю, палітычныя прыхільнасці. То есть ён, як гэта не дзіўна, патрапіў в універсітэцкія праграмы па філасофіі ці в школьныя праграмы таксама. То есть ён паўсюль вывучаецца, чытаецца і па сутнасці ляжыць у фундаменце сучаснага беларускага мыслення. Калі, не ведаю, як в Гомельскім універсітэце, но в БДУ, калі гаворыш, прамаўляеш Абдзіраловіч, все гавораць так, конечно, это ж так проста. С выкладчиками про гэта абмяркоўвалі, гаварылі. В той же час есть одна проблема с Абдзіраловічем, с гэтым тэкстом. То есть он короткий. То есть его реально мало.
яго можна прачытаць не тое, што за адзін вечар, а за одну вечаровую гадзінку. То есть хочется яшчэ. І не ясна, што з гэтым рабіць, то есть як можна працягнуць, дапісваць, перапісваць гэты тэкст. І в пэўны момант в асяроддзі беларускіх інтэлектуалаў нарадзілася думка, што сапраўды Абдзіраловіча трэба дапісваць і перапісваць. То есть Абдзіраловіч, вот гэты тэкст адвечным шляхам, ён патрабуе да сябе крышачку іншага стаўлення, чым там крытыка чыстага розуму, альбо там фенаменалогія духа, альбо любы іншы філасофскі тэкст, які як бы мы прызвычаіліся лічыць класічным. То есть Абдзіраловіч гэта як борхесаўскі сад сцежак, якія разыходзіліся. Ён пазначае як бы пэўныя кірункі мыслення, пэўныя арыентацыі, але ўжо далей па гэтых кірунках і па гэтых арыентацыях нам трэба ісці самім. І, можа быць, гэта і запозна, але праз 20-25 год пасля вяртання Абдзіраловіча мы раптам зразумелі, што яго мала таго, што кожны год трэба перавыдаваць з новымі ілюстрацыямі, в новым выданні, з новымі каментарамі, але яшчэ і выдаваць зборнікі ягоных вытлумачэнняў, інтэрпрэтацыі і абсалютна безумных кнігаў. То есть там зборнік патрабуецца ясна Абдзіраловіч і Гарэцкі. То есть ясна, што Абдзіраловіч гэта герой аповесці Гарэцкага, а рэальны аўтар Ігнат Канчэўскі, і як бы сувязі у Дубаўца у пэўны момант нават была такая фантастычная ідэя пра тое, што сапраўдны аўтар адвечным шляхам гэта Гарэцкі, а не Абдзіраловіч. А версію пра Ігната Карчевскага придумаў насамрэч Калеснік. Памятаеце, у ветразях Адіссея, там як бы жылкая романтычная традыцыя ў беларускай паэзіі. Просто Ігнат Канчевскі сам па сабе быў прагрэсіўным аўтарам, амаль што рэвалюцыянерам, хаця і з такой эсеравскай арыентацыяй, а яго брат увогуле быў дзеячом заходнебеларускай кампартыі. І праз гэта Калеснік спадзяваўся працягнуць тэкст, як бы зрабіць яго прыймальным і даступным в сістэме гэтай познесавецкай культуры. То есть книга Гарэцкі, Абдзіраловіч, Абдзіраловіч і Гарэцкі просто патрабуе, мусіць выйсці. Абдзіраловіч і міжваенная Вільня. Напрыклад, есть класічная кніга пра Вену пачатку стагоддзя па гісторыі ідэя, дзе, скажем, вельмі прыгожа апісваецца гэты венскі дэкаданс, які врэшце рэшты паспрыяў нараджэнню там, скажем, пэўных мадэрнісцкіх геніяў. А міжваенная Вільня, яна засталася абсалютна незаўважанай і непрачытанай. Для палякаў, для Жэчы Паспалітай другой, міжваенная Вільня – гэта правінцыйны горад на ўсходзе. Я б так сказаў, што першыню за всю там сваю шмат векавую гісторыю Вільня эпохі Абдзіраловіча в гэтыя часы яна першыню перастала быць сталіцай. Яна пераўтварылася в горад просто на ўсходзе. То есть для палякаў гэта правінцыя, для літоўцаў гэта акупаваная палякамі былая сталіца, а для беларусаў гэта, зноў жа такі, заходняя Беларусь, дзе асноўныя падзеі адбываюцца где завгодна, но толькі не ў Вільні. Вільня і Абдзіраловіч. Я нават думаў, што яшчэ там Вільня і беларускі, Абдзіраловіч і беларускі дзен. То есть усходнія матывы Канчевского, ці усходнія матывы в адвечным шляхам, яно таксама вельмі важнае і непрачытанае. Калі вы памятаеце гэты тэкст, то сама назва адвечным шляхам гэта насамрэч алюзія на Тао Дэ Цзин.
на, скажем, Тао Китао Фэйчхун Тао, то есть Тао, якое ёсць, якое можна назваць, якое тоесна самому сабе, не ёсць сапраўднае альбо вечнае Дао. А вечное Дао — это и есть вечный шлях, адвечны шлях. То есть, по сутнасці, Абдзіраловіч як бы гаворыць пра пэўную інтэлектуальную перспектыву, ці спрабуе выстраіць пэўную інтэлектуальную перспектыву, якая оказывается далёкай не толькі ад тагачаснай, ну, скажем, нацыянальнай міфалогіі, а ввогуле ад еўрапейскай традыцыі. То есть куча всяких контекстов, якія, ну, вот просто патрабуюць прадумывання, прапісывання розных розшукаў. А калі мы гаворым пра міжваенную Вільню, вот, пра гэтую польскую Rzeczy Посполитой другой і пра і той інтэлектуальны асяродак, які там сабраўся, то гэта таксама фантастычна цікавая гісторыя. Таму што міжваенная Вільня — гэта горад, які працяты вот адчуваннем катастрофы, якая прыйдзе. Там працуюць вельмі цікавыя філосафы польскамоўныя, той жа Стиховскі, Масоніус. І гэтыя філосафы, яны гавораць на 4-5 мовах. То есть по-беларуску, по-расейску, по-польску. То есть яны адчуваюць сябе сваімі ва ўсіх культурах. І паколькі яны свае і все як бы бачаць і разумеюць, яны разумеюць вот гэтую катастрофу. І, дарэчы, нобелеўскі лаўрэат Чэслаў Мілаш, які нараджаецца ў тыя часы з таго ж асяродка, ён у сваім першым зборніку гэты катастрафізм, ну, вот, просто выявіў дасканала. Абдзіраловіч, конечно, не дажыў да першага зборніка Мілаша. Ён памёр ад сухотаў і, скажем, ён нават не дажыў да пераўтварэння Вільні ў правінцыю. То есть ягоны тэкст адвечным шляхам напісаны зноў жа такі у часы забытавай і страшна цікавага праекта сярэдняй Літвы. Ці я мушу прыгадаць крышачку пару словаў пра гэтую самую сярэднюю Літву, калі беларуска-літоўская дывізія Жыляговскага, генерала Жыляговскага, просто вяртаюцца пасля вот пераможнай польска-бальшавіцкай вайны, вяртаюцца на сваю радзіму. Ну так атрымалася, што гэтая радзіма, гэта вот як бы заходнебеларуска-літоўскія тэрыторыі, гэта сучасная Літчына і Віленшчына. І па дарозе дадому гэтая дывізія так асцярожна пасоўвае літоўскія войскі в кірунку Коўна, Каўнаса, і, вярнуўшыся, утварае на тэрыторыі, скажем так, не всей заходняй Беларусі, а вот гэтай выспачкі Віленшчына, Літчына, частка Гарадзеншчына, утварае незалежную дзяржаву. Вельмі рызыкоўныя аналогіі там з ДНР і ЛНР, як бы так, конечно, не скажешь, но это сярэдняя Літва. Дзяржава, якая не прызнаная нікім. І яна існуе вот в такой якасці непрызнанай дзяржавы, ну, як бы там 2-3 гады, я уже не памятаю колькі. Пры гэтым Жыляговскі заяўляе, што ён марыць пра адраджэнне Вялікага княства Літоўскага, робіць прапановы літоўцам увайсці федэратыўнай часткай вот в гэтую сярэднюю Літву. Спадзяецца на тое, што Беларусь будзе таксама часткай. Вот уявіце сабе федэрацыю, якая складаецца з уласна Літвы. Гэта Ковеншчына, ну, этнічна-літоўскія тэрыторыі сярэдняй Літвы. Гэта тэрыторыі, ну, такого польска-беларуска-літоўскага перамешанага насельніцтва пад Вільняй і Беларусі. Сталіца Вільнюс, альбо Вільня, экстэрытарыяльная. Яна як бы не належыць ніводнай з гэтых 3 часткаў. То есть такі план Жыляговскага. Потым, пры гэтым, каб, ну, вот, разгарнуць далей гэты план, ён утварае Міністэрства адукацыі, куды ўваходзяць амаль што все беларускія дзеячы, все гебрайскія дзеячы, ну і прапанову літоўцам таксама робяць. І там, по-моему, за 8 месяцаў в гэтай сярэдняй Літве открываюцца каля 800 беларускіх школаў,
гімназія, там вучылішча настаўніцкае. Ну, то есть фантастычная нейкая реализация як бы, вот гэтай мультикультуралистской утопии вяртання Великого княства Литовского. Это потом мы уже доведались, что все это был хитрый план дефензивы, як бы, Пилсудского, и что эта сярэдняя Литва праіснавала ровно столькі, колькі трэба было, ну, вот, каб все улеглося, и потом славуты гэты Соем, в якім не удзельнічаюць уже беларускія і гебрайскія дзеячы, які далучае сярэднюю Літву да Rzeczy Посполитой другой просто на правах провинции. То есть вот это такое самогубство Великого княства Литовского, уже модерное. Але это вот все узлет и, как бы это сказать, узлет и падение, это все Абдзіраловіч, это ягоныя часы. Это вот, як бы, он назирал все это на свои вочы, это ягоный контекст. Всего этого нема, всех этих книгов, доследований, то есть вот за 25 год мы ничего про это не написали, и вот як засталіся гэтыя перадрукаваныя сторонки, так яны и досёль існуюць. Ну, это самокритика, коли можно так сказать. Вот я бы сярод всех этих потенційных монографий и комментаров до Абдзіраловіча марив бы написать, напевно, поэтичный и особистый комментарий Абдзіраловічу Птушку. Ну, что-нибудь такое совсем сюрреалистичное. Вот. А сегодня я буду, ну, крыху больш сур'ёзным і прапаную вам тэзы, якія я назваў Абдзіраловіча беларуская традыцыя. І пачатак, я зараз перайду да свайго тэкста. Спачатку я паспрабую растлумачыць, чаму менавіта традыцыя, саму ідэю традыцыі. Ну, альбо перайду до своего доклада. Не хочется называть это докладом. До верша. Традыцыя думкі выявляе сябе перад намі як выклік і як інтэлектуальная праблема, калі мы пачынаем здагадвацца, што нашае мысленне не распачынаецца тут і цяпер з чыстага аркуша. Калі мы пачынаем разумець, што паняткі, якімі мы карыстаемся, маюць пэўную генеалогію. І нават кантэкст, тыя сацыяльныя абставіны і антрапалагічныя абмежаванні, за якія думка імкнецца прарвацца ў сваім імкненні да універсальнасці, нават яны складаюцца з элементаў, што доўжацца ў часе. Тады мы разумеем, што мала знайсці сябе в актуальным, каб сапраўды застацца як падзея думкі, трэба яшчэ знайсці сябе ў прасторы традыцыю. Словазлучэнне думаць традыцыю вядзе нас па некалькіх кірунках. На адным з іх мы патрапляем у філасофскі дыскурс мадэрнасці як цывілізацыйнага праекта і як тыпа мыслення. Менавіта мадэрнасць прыносіць з сабой разрывы ў часе. Аддзяляючы сябе ад мінулага як новае, яна ў той жа час спрабуе загойваць гэтыя разрывы, канструяваць і прысвойваць мінулае як традыцыю. Хоча быць в нязгодзе з тым, што адбылося, і ў той жа час працягваць традыцыю якраз праз гэтую сутнасную нязгоду. На нашыя прасторы мадэрнасць прыходзіць як выклік і імператыў напрыканцы 18 стагоддзя, ставячы пад пытанне складаную геакультурную іерархію сармацкай цывілізацыі з 5 этнасамі, 2 палітычнымі народамі і ўжо фактычна адной літаратурнай мовы. На месца гэтай іерархіі прыходзіць сітуацыя 5 пераплеценых, шмат у чым канкурентных і дадатковых нацыянальных праектаў. Польскі, украінскі, літоўскі, беларускі і габрэйскі. Гэтыя праекты вымушаны ўяўляць новыя супольнасці на месцы старой цывілізацыі, праводзіць новыя межы, канструяваць іншыя ідэнтычнасці,
перапісваць для них старое мінулае і вынаходзіць, адкрываць новую будучыню. І хаця тыпалагічная мадэль нацыі еўрапейскай гісторыі аднолькавая, стартавыя умовы, складнікі і інтэлектуальныя задачы розныя для розных праектаў. Для польскага праекта самым складаным оказывается навучыцца сціпласці, згарнуцца, застацца ў сябе, адпусціць старую Рэч Паспаліту. Гэта непросто. Все 19 стагоддзе ў польскай свядомасці пераадольвалася спакуса шырокага ягелонскага светагляду. І ў 20-м, калі раптам все стало магчымым, палякі гэтаму навучыліся не адразу. Трэба было прайсці праз войны з украінцамі за Львов і з літоўцамі за Вільню, прайсці праз валынскую рызню і лагер у Бярозе Картузскай, зрэшты праз ПРЛ, Польскую Рэспубліку Людову, каб врэшце Ежы Гідройц сфармуляваў пасля вайны новую максімум. Толькі незалежная Беларусь, Украіна і Літва па-сапраўднаму гарантуюць Польшчы недатыкальнасць яе ўсходніх межаў. Літоўская праблема была хутчэй адваротная. Навучыцца выходзіць за свае межы, пераадолець насцярогу і самаабмежаванне, навучыцца давяряць суседзям. Толькі гэтым можна было пераадолець разрыв між мінулым, велічным і гордым вялікім княствам літоўскім, і сучаснасцю, з рэальнасцю маленькай правінцыйнай краіны на поўначы Европы. Дарэчы, ўжо Міцкевіч дзівіўся гэтаму разрыву. Як ён сфармуляваў у сваіх парыжскіх лекцыях, Літва зноў заснула, яна выпала з гісторыі і не збіраецца туды вяртацца. Украінскі праект адзін з самых моцных, супярэчлівых і трагічных у рэгіёне. Украінцы прайгралі ўсе войны, у якіх удзельнічалі, але дзякуючы таму, што супраціўляліся, яны выйгралі самае галоўнае – будучыню, сваю краіну. Гебрайскі праект. Самы дзіўны і, напэўна, самы нечаканы. Дарэчы, мы не заўсёды ўсведамляем, што акрамя 4 нацыях, нацыянальных праектаў, якія традыцыйна прыгадваюцца, польскі, украінскі, беларускі, літоўскі, на нашай тэрыторыі, на прасторы гэтай былой Рэчы Паспалітай нараджаецца і гебрайскі нацыянальны праект. Хаця гэта было непросто, бо, як гэта не дзіўна, пытанне стаяла, ці ввогуле патрэбная гебрайская нацыя. Можа быць, можна прайсці праз мадэрнасць як гістарычны перыяд, згарнуўшыся в кокан, як гебраі праходзілі праз іншыя народы цывілізацыі і гістарычнай эпохі. А калі патрэбна гебрайская нацыя, на якой сацыяльнай і культурнай аснове? Ці можна взяць высокую традыцыю, сакральную мову і мадэрнізаваць яе для патрэбаў сучаснага свету? Ці наадварот будаваць нацыю, узнімаючы нізкую мову, жаргон, германо-славяна-капрэйскую трасянку, маецца на ўвазе ідзіш, да, скажем, як бы мовы нацыянальнай? Альбо ввогуле забыць пра нацыю і проста асімілявацца, стаўшы часткай сталых еўрапейскіх народаў. Ну, гэта, конечно, гаскала гебрайская. Ну, вы разумееце, які праект гебрайскі перамогі быў выбраны, але вот гэтая хетера, скажем, гэтая спрэчка пра вартасці і недахопы таго, што была выбрана, в гебрайскай культуры працягваецца і да сёння. І ёсць мільёны гебраяў па ўсяму свету, якія падтрымоўваюць і гавораць на ідышы, як і вот гэта ідыш-культура там у Нью-Йорке, Вільні, іншых краінах яна важная і істотная. Ну і нарэшце апошні праект, беларускі. Сярод вынікаў работы гэтага праекта мы сябе сёння знаходзім.
І спрабуючы яго убачыць і прадумаць як цэлае, мы непазбежна прыходзім да Абдзіраловіча, да ягонага эсэ «Адвечным шляхам даследзення беларускага светагляду». Абдзіраловіч у дадзеным выпадку самы важны аўтар, але не адзіны. І вот перш чым канчаткова ўжо патануць в Абдзіраловіча, я паспрабую абазначыць той беларускі кантэкст прадумывання беларускага праекта і беларускай традыцыі як цэлага, які паўстае на пачатку 20-го стагоддзя. Як гэта не дзіўна, тое, што мы маглі бы назваць асноўным схематызмам беларускай інтэлектуальнай гісторыі, паўстае да Абдзіраловіча, таксама ў невялікім эсэ, у невялікім тэксце. Дарэчы, якія ў вас будуць гіпотэзы, версіі? Хто першы паспрабаваў прадумаць беларускую традыцыю як цэлае, як вы думаеце? Это я уже включаю вас як бы в размову. Есть варианты? Кто? Пахушевич. Ну, Пахушевич, конечно, демиург, и он все придумывает. Але Пахушевич толькі звоніць у звоночек. Сцена открывается, а уже спектакль, які адбываецца на сцене, вот, это там и беларуская революцыйная грамада, и першие там вот гэтыя гурткі беларускай народнай асветы, то есть беларускі рух, які разгортваецца, і літаральна за 15 год там ад пачатку стагоддзя да, ну, вот, скажем, до войны ён як бы набірае абароты. То есть вот за 15 год с ниадкуль, с нічога паўстае цэлы нацыянальны праект. Але мы зараз гаворым не пра дэміургаў і не пра канструктараў, не тых людзей, якія вядуць праект, удзельнічаюць і знаходзяцца ўсярэдзіне, а мы гаворым пра мысленне, пра тых людзей, якія спрабуюць убачыць все гэта як цэлае, так? І сфармуляваць, сканструяваць як бы, ну, пэўную стратэгію ці як бы, намаляваць перад намі карціну. Так вот, што? Так, так. Так. Не літоўскі, да. Богданович, як гэта не дзіўна, невялічкі зусім, здаецца, для яго не самы важны тэкст «Беларускае возрождение». Ён напісаны па-расейску для зборніка, по-моему, там пасля 900, не памятаю якога года, выйшаў зборнік, які рэпрэзентаваў вот гэтыя новыя нацыянальныя рухі в Расійскай імперіі. З другого боку, маладая нацыя, якая паўстае, нараджаецца альбо адраджаецца напрыканцы 19-го, на пачатку 20-го стагоддзя, і якая разам з іншымі вот гэтымі еўрапейскімі нацыямі народамі імкнецца, ну, вот, заняць гэты самы пачэсны пасад, про які ўжо як бы далей пісалі беларускія паэты. То есть вот такі істотны бінарызм, старажытны народ і маладая нацыя. Да? То есть мы сёння, калі, ну, гаворым пра беларускую, вот, ужываем сам прыметнік беларускі, мы таксама робім гэта вот в такой бінарнай, ці там як бы разводзім гэтыя два контексты. То есть с одного боку мы называем беларускай традыцыяй шматмоўную, шматэтнічную і па сутнасці транскультурную традыцыю, вот, якую мы маем з 10-го стагоддзя, а з другого боку мы гаворым, што беларускі праект гэта як бы тое, што придумаў Францішак Пахушевич. Вот як гэта спалучыць, гэтыя дзве лініі? І Богданович сваім эсэ, ён па сутнасці малюе, вот, то есть ён гаворыць, што асноўнай адзнакай вот гэтай старажытнай беларускай гісторыі, гэтага старога народа, з'яўляецца европейскость формаў жыцця і культуры. То есть асноўная, ну, як бы характарыстыка беларускай гісторыі гэта тое, што гэта гісторыя была европейская до конца 18 стагоддзя.
да падрабляння ў расійскую імперію, ну і адпаведных всех гэтых падзей. І далей, калі ён гаворыць пра беларускі праект Багушевіча, пра праект паўставання гэтай новай беларускай нацыі, ён гаворыць, што гэты праект таксама праект еўрапейскі, што агульная тэндэнцыя, агульная характарыстыка новой модерной Европы – это, как он пишет, дробление на все большие и большие, ну, вот, как бы, зонах этих национальной культуры. То есть, когда средневечная Европа – это простора латинской мовы и, отповедно, вот, как бы, христианский свет, христианского света, то далее начинается, как бы это сказать, повставание самых разных новых европейских субъектностей. То есть мы уже не просто христиане, не просто европейцы, але яшчэ и французы, немцы, там, бельгийцы. Причем этой субъектности не обовязково, ну вот, повстают на чисто такой этнокультурной глебе. Это не обовязково народы, потому что, ну, какие бельгийцы народы, да, те швейцарцы, ну, что раздертые между разными мовами, да, но тем не меньше вот эта субъектность достается. И вот Богданович, мало того, что говорить про этот бинаризм, он пропонує певную формулу, якая мусить з'єднати гэтые две разные истории. То есть историю старожитного народа и историю молодой нации. И эта формула, гэты образ, ці назва, это идея белорусского адраджэння, як вяртання до европейских форм. Вот уявіце сабе, но наколькі нечакана и прыгожа вот гучыць гэтая идея Богдановича в ситуации, калі белорусский проект и Багушевича, революцыйнай грамады, это проект пераважна социальный и социалистичный. То есть задача бачыцца як социальное и политичное вызваленне белорусской вёскі. А Богданович говорит, что все не так, как бы насамрэч перспектива значно больше масштабная и больше широкая. И это вызваленне белорусской вёскі – это один из, ну, з таких как бы маленьких штришков у формовании вот модерной цивилизации, модерной европейской цивилизации на этой просторе. Адраджэнне европейских формаў и белорусское адраджэнне, паводле Богдановича, это вяртанне до европейских формаў жыцця и культуры. Прыгожа, так? Зрозуміло, чекайте. Ага. Для Богдановича это не просто территория, но Беларусь частка Европы, а еще некие стандарты, ну, что для белорусского, ну, европейского Беларуси. Вот это и пытание застаецца. А что же он мае на увазе? То есть сам Богданович сидит в Ярославле, да, в России, там белорусскую мову вучыць на, ну, вот, пословниках. И он уявляет, то есть он классично по Андерсону уявляе себе, как бы, чым Беларусь могла бы быть и чем могла бы быть яе история. И ввогуле, ну, Богданович фантастично цікавый и недооцененный творца белорусского мышления, белорусских митов и белорусского стиля, а не только вот, вершев. То есть я часом думаю, что Богданович это такой белорусский Моцарт. То есть вот как бы тая легкость, вот глядите на то, как легко и гениально он выкарыстоўвае европейские поэтичные формы, все эти антоты, триолеты, ствараючи как бы, ну, вот, невероятной прыгажости тексты. И, до речи, будучи Моцартом, легким, да, то есть вот адчуваючи эту легкость, он марыць про свою супрацьлегласць. Тому, может быть, он так и оправдывая Сальери в своих текстах, да, и вот как бы, ему хочется, ну вот, супрацьлегласці хочется себя чымсьці уравноважить. И он спочатку там как бы придумывая идею рамяства, як вот такой вот земной вот, как бы, частки своей сутности, а потом ввогуле спрабуе перайсці до вершаў белорусского стиля. То есть мы ж абсолютно не разумеем,
навошта яму быў патрэбны гэты беларускі стыль і вершы, то есть ён што стаў почвеннікам такім, як бы, то есть ясна, што не, да, што штосьці іншае. Вот моя гіпотэза, конечно, бо сам ён не можа пацвердзіць ці абвергнуць гэта тое, што вот гэта як бы яму было патрэбнае, каб ну, для раўнавагі, каб забяспечыць вот гэтую гульню. Але, то есть, вот ён адчуваў, што проста гульня еўрапейскіх формаў гэта замала для ну, вот, культуры, для традыцыі, што мусіць быць штосьці як бы яшчэ такое вот важнае, што цэнтруе і забяспечвае для гэтай традыцыі ну, такі сутнасны момант. Ну і хто вы думаеце, вот, калі ўжо гэты пантэон беларускіх герояў прыгадваць, хто прымае выклік Богдановича і, ну, вот, скажем, робіць другі такт. Хто з тих, хто каля нашай ніви на той час? Ну так, я думаю, што іншых не было там. Моя версія Ластовскі. То есть, вот, калі мы берем Ластовского не просто як там аўтара словнічка і гісторыі крымскай кнігі, а як стратега культурного, то есть Ластовская, основная ідэя, основная думка Ластовского полягае на тым, што мала гульні еўрапейскіх формаў. Гэта, конечно, добра, але мусіць быць суб'ектнасць, мусіць быць вот гэтае глыбокае сутнаснае ядро культуры. І тое, што прапануе Ластовскі, гэта не гульня з формай, а вот такое падарожжа праз катакомбы вот до гэтага глыбокага сутнаснага ядра. Ведь ягоныя лабірынты гэта і ёсць такая вот метафора, і сама ідэя крыві, і тое, што ён піша, ну вот як бы пра тое, што ўжо 10-е стагоддзе гэта культурная катастрофа, і што хрысціянства гэта ўжо навязыванне чужых формаў. То есть ідэя Ластовскага, што форма, з якой Богданович гуляецца, да, яна насамрэч не такая ўжо бяскрыўдная. Яна можа быць чужой, жахлівай і ну, вот, зневаляючай. То есть яна можа быць цяжарам, альбо быць сваёй. І вот як бы, каб прысвоіць як бы, сабе форму, каб быць в культуры суб'ектам, мало просто гуляться, а вот трэба быць, ну вот трэба, ну такая алхімія, трэба вот глубокая внутренняя работа. Богданович памірае ад сухота ў Ялце. Дарэчы, вот нават смерці ён здолеў быў пераўтварыць у лёгкую прыгоду. То есть уявіць сабе вот гэты светлы верш там пра друкарню пана Мартіна Кухты там. То есть, ну, это ж фантастично светлый и легкий. Вот, легкая самоэпитафия, да? Вот, Ластовского расстреливают. А хто яшчэ вот, в гэты пантэон людзей, якія спрабуюць намацаць месца, з якога можна думаць беларускую традыцыю, а не просто быць, ну, вот, яе знутры там творцам. Я бы яшчэ дадаў Цвікевіча з ягонымі нарысамі там по гісторыі ідэі 19 стагоддзя заходнерусізму. Хотя сама книжка, конечно, она написанная в духе раннего марксизма, такого критичного марксизма европейского, але она вельмі цікавая. Вот тое, что было объектом гульні у Богдановича, и тое, до чаго імкнуўся Ластовскі, то есть книга Цвікевіча – гэта деконструкция чужого. То есть, калі наша гісторыя, як лічыць Ластовскі, гэта напластаванне чужых формаў, якія нас хутчэй заняволіваюць, чым вызваляюць, то што нам з імі рабіць, як ад іх пазбаўляцца? То есть, інтэлектуальная работа Ластовскага – гэта ну, такая вивисекция чужих формаў. То есть, он просто вивисектор 19 стагоддзя, где он показывае, як все гэтыя чужыя ідэі нараджаліся, і як яны былі звязаныя. Цвікевич або Ластовскі? Што? Цвікевич або Цвікевич, сорі. Вот, як яны реально працавалі, як яны былі звязаны з эканамічнымі інтарэсамі.
Цвікевіч яшчэ важны вот для беларускага мыслення, таму што ён разбурае літаратурацэнтрызм беларускай традыцыі. Ён перастае гаварыць толькі пра літаратуру і літаратурны канон, а пачынае гаварыць пра эканоміку, там, пра польскі гандаль там на Беларусі, пра, ну, вот, пра все вот, такое, што звычайна адкідваецца тэарэтыкамі ці там практыкамі беларускага адраджэння в той час. І вось калі мы ўжо акрэслілі гэты кантэкст, то есть у нас ёсць і асноўная ідэя там адраджэння ці там гульні з еўрапейскімі формамі вяртання ў Европу, у нас ёсць альтэрнатыва Ластовскага, падарожжа вот да сутнаснага ядра и вот, ну, скажем, трымание своего, то есть как бы алхимия своего, я бы нават сказал. У нас есть деконструкция чужого. Это Цвікевич, ну, причем такая жесткая и профессийная, то есть деконструкция. Он социолог, историк. И тут з'является Абдзіраловіч со своим эссеем вот в этом контексте. І сярод ужо зробленай інтэлектуальнай працы. То есть Абдзіраловіч гэта, ну, прынамсі для меня, гэта чацвёрты такт вот гэтай музыкі, якая паўстала. Ну, а ёсць в этой аўдыторыі хтосьці, хто не чытаў Абдзіраловіча? Крыху, да? И теперь мы вот падаем в эту глубину, падаем в этот эссей вечным шляхом доследзеных беларускага светагляду. Пачынаецца ён с такой, я бы нам сказал, с радикального выпадения вот як бы с самой беларускай традыцыі. Абдзіраловіч гаворыць про тое, что на беларускі праект і на беларускую справу прызвычаіліся глядзець як на штосьці, што не мае духа жывога, ну, што па сутнасці як бы паўпрысутнае, на штосьці маргінальнае, неістотнае для гэтых прастораў і для гэтай тэрыторыі. Неясна, хто прызвычаіўся і чаму прызвычаіўся. І, дарэчы, калі я перачытываю часам гэтыя словы, я, ну, як бы разумею, што гэта вельмі даўняя і фантастычна цікавая традыцыя лічыць нас адсутнымі. То есть вот гэтая беларуска, памятаеце, у Гудовіча «Код адсутнасці», як бы славутая гэтая кніга, у сваёй апошняй англамоўнай кнізе Эндрю Вільсон, якая называецца там про апошнюю диктатуру в Европе, она насамрэч прысвечана там беларускай гісторыі і традыцыі, ён пачынае гэтую кнігу з таго, што у заходнім уяўленні на месцы паміж Польшай і Расіяй знаходзіцца пустата. Это вот перафразаванне, скажем, Абдзіраловіча, да? То есть няма ніякага праекта нацыянальнага ці ненацыянальнага, ніякай дзяржавы, тэрыторыі, культуры, ідэнтычнасці, всяго гэтага няма. Гэта як бы чыста в заходнім уяўленні, да? То есть не в рэальнасці, не сярод аналітыкаў, а в той карціне свету там еўрапейскіх вялікіх культураў, вот, якія ну, якія ёсць сярод там адукаваных нават людзей, то есть тут гэтага всяго няма, то есть мы з вами не прысутныя. І нават Эндрю Вільсон прыгадвае прогноз Европейского Союза там, 2010 года, ну, мапу Европы по прогнозах европейцев, на якой мы з вами як бы ўжо з'яўляемся часткай России. То есть милые культурные европейцы, и мы як бы с радостью нас як бы долучили ранее да, за нас самих, за самих российцев. Ну, сори, мы так не, у нас не атрымалася долучиться.
Вось, это я, может быть, так незграбна вяртаюся на пачатак, што калі Богданович, Ластовскі і нават Цвікевіч яны займаюцца выстройваннем беларускага космасу, ну, то есть конструююць сваю цалую традыцыю, гісторыю, то есть яны засяляюць гэтую тэрыторыю, то Абдзіраловіч пачынае з такого радыкальнага абнулення. Ён гаворыць, што гэтага ўсяго, ну, вот, як бы, в пэўнай перспектыве магло бы і не быць. То есть гэта, скажем, гэтыя все формы, яны могуць разглядацца як выпадковыя. Сам заблытаўся в сваёй хітрай схеме, но зараз паспрабую выруліць уже як бы в лагічную уже ситуацию. То есть тая думка, якую я хочу давесці, як бы ці та гіпотэза, якую хочу пацвердзіць, гэта тое, што насамрэч Абдзіраловіч гэта і працяг беларускага мыслення пачатку стагоддзя, радыкальны разрыв з гэтым мысленнем. Разрыв у тым сэнсе, што Абдзіраловіч пачынае беларускую метафізіку, беларускае мысленне як беларускую метафізіку. А метафізіка, вы памятаеце, гэта тое, што пачынаецца пасля фізікі. І Абдзіраловічу вельмі важна вот уявіць сабе, як бы, то есть Беларусь не як рэальнасць, вот заселеную там этнасамі, народам, культурай, гісторыяй, а уявіць, што всяго гэтага можа і не быць. То есть гэта можа быць, ну, такой як бы ілюзіяй. Это могло нам присниться, да, вот просто, да. Вот гэта все слабое для Абдзіраловіча, да. И в этот момент он говорит, ну и причем оказывается, что вот этот образ отсутности, слабое место, да, ці слабое звяно, и он потеряется шматким с самих насельников этой территории. И Абдзіралович пытается, а чему так, как бы, чему мы все лічым Беларусь, как бы, и, ну, адпаведную традыцыю такой, как бы, прывіднай, павіснуючай, чаму нас звонку лічаць як бы прывіднымі і павіснуючымі? Ці ёсць тут нейкі беларускі сакрэт? Ну і сам адказвае, што гэтым сакрэтам не ёсць міфічная слабасць як бы беларусаў. То есть не з-за таго, што як бы людзі на гэтай тэрыторыі не здольныя прыдумаць для сябе форму еўрапейскую, азіяцкую ці там як бы якую заўгодна, амерыканскую, а з-за таго, што мы знаходзімся на памежжы, на паграніччы. Піша пра тое, што пра вялікую трагедыю народнага духа, што Беларусь, Украіна як бы ёсць часткай рэгіёну, часткай зоны, праз якую праходзіць мяжа. Мяжа паміж захадам і ўсходам. І не проста мяжа, а мяжа, вакол якой адбываецца, ну, такая вечная вайна паміж захадам і ўсходам. Адпаведна, гісторыя Беларусі, якую далей як бы расказвае Абдзіраловіч, гэта гісторыя трагедыі, але трагедыі такой як бы вельмі адмысловай, спецыфічнай. То есть, памятаеце, ён гаворыць, што врэшце-рэшт мы не змаглі стаць ні народам захаду, ні народам усходу і засталіся ввогуле без формы. То есть кожная форма, якая да нас прыходзіла цягам гісторыі, яна заўсёды была чужая і каланіяльная. І гэта, ну, вельмі цікавы такі вобраз, вот што значыць быць народам без формы, да? Но это не значит быть бесформенным народом. Разумеете, да? І далейшы крок. То есть той захад і ўсход, пра які гаворыць Абдзіраловіч, гэта зусім не захад і ўсход там Эдварда Саіда, вот, арыенталізма і вот гэтых вялікіх там Китая, Індыя, ну, вот, скажем, арабаў там і так далей, і так далей. Ён гаворыць пра внутраную спрэчку Европы. Ён гаворыць пра усход Европы і захад Европы. І
гаворыць пра іх не толькі з перспектывы там геаграфічнай, альбо геакультурнай, а з перспектывы тыпа мыслення і пэўнай метафізікі. І зноў жа такі гэтая метафізіка Абдзіраловіча, яна вся базуецца на ўжо паўсталай ідэі гульні з формай, чужой формы альбо сваёй формы. То есть ён гаворыць, што Заходняя Европа мае пэўную традыцыю работы з формай, так? Гэтая традыцыя таксама не прыдумыванне сваёй формы, таму што заходнееўрапейцам дасталіся формы грекаў і рымлян, да? Але барбары, яны так альбо інакш навучыліся абыходзіцца з формай, то есть яны выпрацавалі пэўную мадэль работы. І гэтая мадэль работы звязана з тым, ну, вот як той же Абдзіраловіч фармулюе, што ніхто в Заходняй Европе канчаткова не перамагае ніводная форма, але і ніводная форма не прайграе до конца. То есть і ён фармулюе ідэю такое крышталя заходнееўрапейскага, дзе вот як бы кожная локальная форма мае свое место, ну, вот в межах такого одного великого целого. То есть само мысленне заходнееўрапейскае — это мысленне бясконцага кампрамісу. Вот, і сама ідэя талеранцыі, якая паўстае на глебе заходнееўрапейскай, гэта, ну, просто вымушаная ідэя і вымушаная практыка, калі, ну, вот гэтых іншых много, яны на кожным кроку, і кожны іншы валодае сваёй правдай і сваёй лакальнасцю такой, сваёй недатыкальнасцю, мы бы сказали. В этом сэнсе усход Европы, то есть Россия альбо Евразия, для Абдзіраловіча, гэта, ну, такая железобетонная і радыкальная работа з формай. Калі форма, то толькі одна, не можа быць двух альбо трох правдаў. Правда можа быць толькі одна. І гэтая правда мусіць быць рэалізаваная і ўвасобленая як бы до конца. Ну і тут ён такую лёгкую гістарыясофію в расійскую гісторыю ўтаргаецца і гаворыць, што, ну, вот сапраўды мы глядзім, вот як бы і маскоўская традыцыя, і бальшавікі, яны свята ўпэўнены, што вот только іх правда самая правдзівая, і што яшчэ больш важна, яны ўпэўнены, што рэальнасць будзе іх слухацца, што яны гэтую сваю правду здолеюць увасобіць у рэальнасць і зрабіць, ну вот як бы, скажем, зрабіць формай, так? Ну і крытыкуе, вы памятаеце, ён і захад і ўсход, калі гаворыць, што калі захад цябе хваліць альбо робіць цябе паслугу ці дабрыню, то есть это не значыць, што наступны крок як бы ён не зробіць нейкай прыкрасці. То есть як бы калі ўсход цябе любіць, то з аднаго боку гэта прыемна і цікава, але з другого боку ён можа задушыць цябе ў сваіх любоўных абдымках. То есть у Абдзіраловіча няма ні, як бы мы сёння сказалі, ні ідэалагічнай такой руса- ці маскова-фобіі, ні ідэалагічнага заходніцтва. То есть для яго гэта просто два тыпа мыслення, якія паміж якімі мы знаходзімся вот у гэтай зоне усходнееўрапейскага памежжа. Ну а што нам рабіць, калі і той тып мыслення, і той, і другі не, скажем, ну, не адпавядае? Калі мы не патрапляем, ці, скажем, это по-іншаму можна неяк сфармуляваць. Глядзіце, і там нам прапануюць люстэрку, в якіх мы сябе не бачым. Ну і адказ Абдзіраловіча тварыць сваю форму. Он гаворыць пра славуты лозунг «Творачы зруйнуем». І што цікава, што гэта не проста паэтызм, альбо там абстракцыя філасофская, як у Бердяева. Ён рэальна сядзіць в Вільні, працуе там як бы в беларускіх кааператывах і спрабуе на пальцах паказаць, як, вот, як бы, якія могуць быць сацыяльныя практыкі тварэння сваіх формаў. То есть ён вяртаецца в рэальнасць са сваімі ідэямі і са сваім тыпам мыслення
Вось, і спрабуе ў гэтай рэальнасці штосьці зрабіць. Это толькі пачатак. Насамрэч, Абдзіраловіч космас, і там на кожнай старонцы можна знаходзіць гэтыя ланцужкі, якія нас вядуць в самых розных накірунках. Для нас важна, што ідэя тварэння сваёй формы, гэта не ідэя месіяністычная, это не месіянство, это не біццё сябе ў грудзі і з жаданнем выратаваць все чалавецтва і расказаць, што мы придумалі правду. Да? Гэта ідэя быць тоеснымі самім сабе. То есть придумывать тыя формы, в якіх нам самім было бы комфортна, утульна, і в якіх придумывать тыя люстэркі, в якіх мы па сябе бачылі, а не просто працаваць дзеля нейкіх абстрактных ідэалаў. То есть в гэтым сэнсе Абдзіраловіч стваральнік метафізікі, але такой адмысловай беларускай метафізікі, галоўнае слово якой утульнасць, адпаведнасць, ідэнтычнасць, пры гэтым творчасць стварэння гэтай формы. Ці вы згодныя? Ці, можа быць, давайте подключайтеся, потому что мы ўжо в сярэдзіне Абдзіраловіча. І дарэчы, гэты фрімаркет, які быў перад намі, фантастычна прыгожы спосаб тварення такіх формаў. Сама ідэя тайм-кафе, да, і а як яшчэ жыць, як не придумываючы для сябе саміх пэўную прастору, в якой нам самім было бы утульна. Толькі так можна існаваць і... Зараз, на жаль, это уже не тільки географічна простора. Можна зробити утульне, тому що межі настільки зараз широкі і легко які переодолювати, що включно з тим космополітизмом зараз і всіми остальными формами онлайн-інструментами. Тому що зараз можемо назвати це утульною формою? Да? Я, щиро кажучи, тепер, знову в тексті перечитуючи, мені здається, весь час білоруси кажуть про одно і те ж, да, приходиться знайти свою форму, експозиціонуватися. І весь час про одно і те ж ми кажемо. Мені видається, вже все це трималося, да, і в Білорусі, і на Первому каналі самих білорусів, що вони білоруси. І, я просто про те, що, може, просто треба притягувати жити, як утульно кожному чоловіку, не просто як білорусу, як чоловіку, який хоче, який сам обирає свій шлях. Не в межах нації, не в межах країни, держави, а в межах свого власного визначення. То есть апошні акт этой белорусской, как бы это сказать, пьесы, это забыть, что мы белорусы. Да? То есть и просто жить, як быццам бы, як там Абдзіраловіч з гэтага і пачынае. Пра самотную чалавечую душу, якая сыходзіць, і гэта яшчэ адна перспектыва ягоная, што... Не? Ці вы крышку іншы кантэкст мелі? Держава – это політичний конструкт, придуманный для того, только идеологии, националистичные и все остальные. Как не упорядковать людей, межах, державы и так далее, и помогчим структуровать свое життя от народження до смерті. Мені подобається, що зараз, тільки дякуючи присутності філософії і виборів інструментів, в яких ми живемо, ми можемо собі дозволити вибирати. І ми реально вибираємо, да. І, до речі, і білоруський проєкт, він конкурує зовсім не з, не з небілорусом, а він конкурує з усім світом. Да, і больш за тое, мы цяпер, можа быць, гатовыя, калі вяртацца да ідэі ці да схемы Богдановича, гэта вялікі канон і беларускі праект, это ілюзія, што мы існуем, умоўна кажучы, в гета нейкім. Да? То есть мы насамрэч існуем вялікай традыцыі, шматмоўнай, шматэтнічнай, і побач з тым жа, гэтым самым Абдзіраловічам ёсць якім-небудзь Оскар Мілаш, які в гэты ж самы час, прадаўшы свае лясы і палі ў Чарэі, сядзіць у Парыжы в парыжскіх кавярнях
а потым піша свае глыбокія містычныя вершы і трактаты. Да? Это таксама частка беларускай традыцыі можа быць, калі мы запатрабуем гэта. Вот в гэтым сэнсе і шлях Богдановича, і шлях Абдзіраловіча гэта работа на пашырэнне вот гэтага плацдарма. Ведь, глядзіце, беларускі праект пачынаўся як праект сацыяльны, вызваленне беларускай вёскі. І гэта вельмі важна, таму што яна сапраўды мусіла быць вызвалена. Да? То есть, новая земля коласа, то есть хаджэнні па пакутах, то есть калі няма кавалачка землі, на якім мы можам паставіць лесвіцу да неба. Да? Но гэты кавалак землі нам патрэбна, каб была лесвіца да неба, а не просто каб там танчыць і плясаць. Да? І вот гэтае пашырэнне, яно ўвесь час адбываецца. Можа быць, беларуская традыцыя інтэлектуальная 20-го стагоддзя гэта традыцыя няспыннага пашырэння гэтага плацдарма, то есть выхада за свае межы і включэння в саміх сябе, прысваення новых тэрыторый. Можа быць, не дарма, што Абдзіраловіч там в канцы 80-х до нас потрапіў. А ведь ёсць яшчэ там і Разанаў, там ёсць яшчэ і куча рознай іншай беларускай метафізікі. Потому что Беларусь в любом выпадку это не территория, это не просто территория, значно больше, значно более широкие межи. То есть заповед Абдзіраловіча, што Беларусь будзе такой, якой мы яе прыдумаем для сябе і створым. Да? И белорусское все то, что мы включаем и присваиваем, и прочитываем, и робим своим. А не, некое такое, не ведаю, то есть нема ніякого каталога, с яким мы могли бы свериться и сказать, что вот это наше, а это не наше. Наш весь свет, космос наш, да, и мы мусим, оторваться нарешті от... оторваться, выстроить эту систему сапраўдных космічных апозіцый в культуре. И в этом сенсе, калі Міхась Баярин сфармуляваў ідэю беларускай культуры як культуры вялікага стыля, то ён меў на ўвазе менавіта гэта. Да? То есть это то, что я хотел зауважить, это так само стосуется со словами Карині Выступовцы і Нелі. Наконт того, что зараз наступает час белоруса 2.0, человека, який уже не дотримується ніякого канону. Белоруса версія 1.0 – это человек, який мусить там бути затятим фронтовцем, мусить ведати на пам'ять усі вірші класиків. А белорус версія 2.0 – это человек, який має ніяку прив'язку, він собі ниткою зв'язав з Білорусі і пішов вандривати по світі, справді, і для себе світ відкривати, і світ долучає знову ж до Білорусі, білорусизуєш у неким сенсі все остальне. Коли раніше ідея білоруського націоналізму була у побудові такого білоруського хутора, відбудуватися, особливо в усіх, заявити про себе, що ми є, то зараз треба такий некий корабель білоруський запускати. А у меня есть питание. Игната Абдзіраловича, его лечить неким таким белорусским прагматиком, бо заявляют о том, что он не ставится вельми вороже супроть рассеется, да, и не захопляется там не заходними идеями, у всех вы значили. Можна сказати, що він вельми такий прагматичний, да? Такий вельми прагматичний політик, да? За нейтральність, ось, а з іншого боку, його можна назвати так само і націоналістом. Ось хто він у вашому розумінні? Я думаю, что он метафизик. Не прагматик 100%. То есть, уявите себе, коли все-таки не поверить Дубовцу и лечить Кончевского, Абдзіраловича, я думаю, что это все-таки Кончевский, да, то есть Горецкий, то биография, то есть Каренный Віленчук, який народился в семье віленской интеллигенции, то есть он ходил с детства по этих вулках, який атрымаў добрую адукацию во всех магчымых университетах, там Петербурге, Москве, там разные там Шанявского гэтыя курсы, да? Сам читал книжки, який повоевал на румынскім фронте, паўдзельнічаў в украінскім руху, який вернулся в Вільню, писал верши под псевдонимом Ганна Голубянка.
Мне нават страшно подумать, как бы, чтобы про это написали вот, гендерные доследчики там, и всякие доследчики квир-теории. Да? То есть вот наколькі ідэнтычнасць у чалавека была, ну, скажем, в розныя бакі глядзела. Да? Жонка ў яго ну, там, данчанка, да? То есть, за якую ён, паехаўшы на Дон, забраў і прывёз з сабой в Вільню. То есть вот уявіць сябе паміж Расіяй і Украінай. Можна мне пытанне так само? Ну от у мяне такое пытанне, ось вы ведаеце, мне все страшэнна падабаецца, ось што вы кажаце, і пра гэтую нітку, там, і пра месца, і пра ідэю, і пра утульнасць, все супер, да? Але, разумееце, асноўныя пытанні, як мне падаецца, калі мы пачнем вось пра гэтую нітку, утульнасць і так далей казаць змястоўна. Не просто там як форма там ці такое ідэалагема там нейкая. Вось я такі прыклад прывяду. Да? Вось у мяне суседка, яна працуе у Акадэміі навук, у інстытуце мовы і літаратуры. Іх там аб'ядноўваюць увесь час. Зараз гэта цэнтр вывучэння беларускай культуры. І вось яна такі прыклад прыводзіла, што літоўцы Міцкевіча па сутнасці лічаць літоўскім паэтам за адно слова там у паэме «Пан Тадэуш». Там у Літва беларусы там у гэтым, ну, беларускія даследчыкі там мовы і літаратуры. Яны яго не лічаць беларусам з таго, што ён пісаў на польскай мове. І вось мы таксама размаўлялі, дарэчы, пра Алеся Разанова, якога і сёння тут узгадалі. Я вось, ну, пытаюся, вось, а чаму няма там ось артыкулаў такіх ось навуковых, якія б даследавалі ягоную творчасць? Там же такія страшэнна ёмкія там метафоры, там, і там все, што заўгодна можна знайсці. Яна мне вельмі так прыгожа адказала. Таму што паэзія Разанова не ўпісваецца ва ўяўленні аб паэзіі тых, хто даследуе. Разумееце, ну, вось і у звязку з гэтым у мяне пытанне. Да? Вось мы можам, як бы сказаць, вось пра гэтыя тыпы, заходнія і ўсходнія тыпы мыслення, як яны, ну, у нейкім сэнсе функцыянальна пераўтвараюцца ў тое, што мы там лічым нацыяй або супольнасцю на заходні манер або на ўсходні. Там на заходні манер там выплывае і вось гэта ідэя кампрамісу, каштоўнасць кампрамісу, і там і плюралізм і так далей. А на ўсходні наадварот, нейкі вось гэта цэнтрызм там і так далей. А вось калі пакласці вось гэтую ідэю ліючайся формы Ігната Абдзіраловіча як, ну, аснову там, ці базіс разумення нацыі. Вось якія істотныя там адметнасці у такой нацыі мы мусім выдзяляць там, ці як мы мусім яе уяўляць, выкарыстоўваючы вось гэтую форму. Все, что вы говорите, страшно цікаво, но я тут буду уже якби в таким трошки іншому дусі, як до методолога ставить. Але цікаво як об'єкт деконструкції. Все, що ви промовили, це набор білоруських штампів, які фантастично цікаво деконструювати. Но це тема особної зустрічі. Там і про Міцкевича, і литовців, які там пишуть, якби нібито за, а ми там не пишемо. Да, пишем, мы читаем Міцкевича в оригинале в адрозненні від литовців. Да, якби. І вельми добре, що ми його не откидаем. То есть мы берем Міцкевича цалком. Да. И про Розана написана куча текстов, причем в самых разных жанрах. От моего першого текста там 90-го года, які перекладені на різні мови, до такого хуліганського, до дисертації Кисліциної, в якої вона чомусь вирішила, що Розанов постмодерніст, вона сама криху соромиться цієї дисертації. Ну, то есть, є безсенсовні філологічні тексти, в яких аналізуються, ну, там, системи приметников там у Розанова, да? Но яны мають сенс, тому що їх автори обороняють по їх дисертації, або там дипломи, або, ну, от, це так само певний сенс. Тобто життя більш складане і нюансоване.
да, чым нам гэта здаецца. І тое, што не мае сэнсу в адной сістэме каардынат, набывае сэнс у другой сістэме. Напрыклад, ну вот калі мы сабраліся в універсітэцкай аўдыторыі і там як бы былі бы там дактарамі, кандыдатамі, аспірантамі, мы б з вами гаварылі зусім в іншым дыскурсе, да? Вот. Ну і куча всяго. То есть я вот запавет Абдзіраловіча гэта ламаць ну вот такія вот звыклыя штампы і спрабаваць думаць. То есть мы повторяем як вот малпачкі, ну нейкія завучаныя формулы. То есть праз нас як бы гаворыць як бы сама мова, а мы нават не спрабуем уявіць, што за гэтым стаіць, да? Ад слабасці, вот як бы гэты вобраз слабасці Абдзіраловіч разгарнуў зусім в іншую перспектыву. Слабасць можа быць сілай, і вот адсутнасць формы можа быць як бы ліючайся формы, да? Вы гаворыце пакласці як бы ліючуюся форму куды там в аснову нацыяўтварэння. Да я б асабіста задушыў чалавека, які б спрабаваў пакласці ліючуюся форму в аснову там нацыянальнай палітыкі. Гэта немагчыма. Розніца месцаў метафізікі і практычнай палітыкі гэта, ну, по-моему, гэта відавочная. То есть чалавек, які займаецца практычнай палітыкай, ну, як бы заўсёды крыху глупы, там, цынічны і па-іншаму быць не можа. Чалавек, які займаецца паэзіяй, ну, вот зусім іншы, а метафізіка. І запавет Абдзіраловіча гэта бачыць свет у нюансах, не спрабаваць навязаць адну логіку і адну праўду, ну, вот як бы всім зонам бытнага. Давайте быць такімі. І тады мы... Ну, мне падаецца, Зміцер казаў пра гэтую змястоўную міфу, да, тому што, ну, кожны народ мае нейкі такі, ну, міфы, да, набор міфаў, які ты скажаш, ось, гэта наш міф, гэта наш, якія такі, ну, давайте, ну, міфы, да, называць. Да, а мы не маем. Выбудаваць для Беларусі, мне падаецца, у нас таксама дастаткова гэтага зместу. Ну, хаця я супраць таго, каб на нейкіх металагічных рэчах выбудоўваць жыццё, ну, тым не менш. Пастае пытанне, хто такія гэтыя мы, якія будуць выбудоўваць, да, як бы, таму што, а давайте мы штосьці зробім, да, а вот гэта такі пералом, асабліва калі там, а давайте практычна, а давайте прыдумаем міфы, а давайте, як бы, это ж не, давайте зробім каву і вып'ем, ці сходзім, там, вот, прогуляемся. Што? Пытанне. Калі ласка. Ну, вы сказаеце, калі я быў студэнтам і пачаў захапляцца творчасцю НРМ, мне было вельмі цікава даведацца, што НРМ – гэта незалежная рэспубліка Мровія. Вось я сам вучыўся ў Гомельскім універсітэце на гістарычным факультэце, і я так бачу, што ўвогуле Беларусь – гэта ў пэўным сэнсе Мровія. Я вось гляжу навокал, гляжу на наше жыццё і бачу, што в Беларусі яе няма. У школах на занятках по мове і по літаратуры навучэнцы ўспрымаюць беларускую мову як замежную. Я размаўляў з выкладчыкамі, яны кажуць, я кажу, на якой мове вы размаўляеце? Ну, калі я чытаю вершы дзецям, ці калі мы разглядаем твор мастацкі, на беларускай мове. Але калі мы размаўляем пра гэты твор, напэўна, пераходзім на расійскую мову. Зараз в Украіне узнікла такая думка, хотелось бы даведацца ваше стаўленне да яе, што калі Украіна не паверне сваё мінулае вялікае, у яе няма будучыні. Што такое вялікае мінулае? Гэта гісторыя Кіеўскай Русі. Нават ёсць такія думкі, што трэба змяніць назву краіны, называцца Рэспубліка Русь-Украіна. У Грушэўскага. У гэтым жа сэнсе ёсць думка такая, што і мы павінны змяніць назву нашай краіны, называцца Літва-Беларусь разлучона. Таму што вось калі я чытаў Абдзіраловіча, там былі такі пачатку твора, што у 13 стагоддзе беларусы былі вымушаны аб'яднацца з паганскай Літвой. Я так бачу, што Абдзіраловіч лічыць, што Літва гэта не Беларусь. Але калі мы лічым, што Літва гэта не Беларусь, то на самой справе мы ніякая невялікая нацыя. Мы штосьці такое жабрацкае, вельмі
беднае, вельмі такое, што жыло у вёсках і пакутавала ўсё жыццё. Вось. Я скончыць. Так? Вось. Калі казаць пра Вітаўта, Альгерда, як пра літоўскіх княжоў, якія нас захапілі ў свой час, тады ў нас на самой справе няма гісторыі. Вось паважаная наша гаспадарня, якая прысутнічае, сказала, што Беларусь гэта, напэўна, тэрыторыя. І вось была тут фраза про тое, што Беларусь 2.0, так? Беларусь 1. Слушайте, а вы, прощайте, что я перебиваю, знакомы один з одним, не? Ні. Вы давайте знайомиться, потому что это ж сенс як бы утульности, что коли все собрались в таким утульном месте, вот, як бы, то вы, ну, и со мной, як бы, представляетесь один одному, а то гучить крышечку комичную, поважанная господарня, да, то як бы, Юля, да. Это натурально? Ну, нет, Може, это... конечно. Ну, меня зовут Андрей. Ага. Ось, у меня в свой час была размова со спадаром Игорем Разулюком, ведаеце такого Конечно, нашего да. сенатора. И он сказал такую фразу, что когда мы будем казать, что Литва – это мы, Мгм. сучасные жыхары Литовской республики, яны обидятся, я сказал. Такую фразу. И вот мы полохаемся этой дурки, и вот, например, на конт Беларусь это территория, и Беларусь 1.0, и Беларусь 2.0. Моя сестра так само лічить, вона каже, не треба казати про мову, не треба казати, ми зараз люди мультикультурні. Андрей, а ваше прозвище? Прозвище моє Ага. Записний. Ну, добре. Я думаю, може, ми знайомі у Фейсбуку. Ось. І я ось, мой погляд такий, що коли ми будемо, Зрозуміла да, ідея, да, да. древная мова, растворяться Мгм. в мировой культуре, мы зникнем. Безумовно, мне лягчей доследовать Шарля Перо або Манна, чим якого-небудь беларускага навукоўца, які жыў там 200-300 гадоў тому. Потому что яны невядомыя, и никто их не ведае. Андрей, у вас целых 3 думки. И вот я спробую, чтобы мог отказать Абдзіралович. Ну, вот я, как человек, я ж сам в Гомеле народился, вырос, ходил в 27-ю школу, и уже как бы на другим курсе университета в Менску, вивчаючи філософію, потрапивши в Псковскую в область России, я запытался у своих сябров, а что ж яны як бы так правильно говорят по-русски? То есть в моей свядомости вот як бы простая мова моей бабули, там вот, до якої я ездил, и белорусская мова, якую выкладали в школе, это были 2 разные мовы. И только в Псковской области я раптом усведомил, что моя бабуля говорит по-белорусски, б, у меня украли эту традицию, историю мовы. Да? То есть вот насамрэч гісторія, інтэлектуальная гісторія, калі мы ўжо як бы пачынаем гаварыць не пра пачатак 20-го стагоддзя, а пра 80-е гады, пра маё пакаленне тутэйшых, гэта расійскамоўнае пакаленне дзетак, якія нарадзіліся ў гарадах, а частка як бы в горадзе Менску сярод партыйна-дзяржаўнай эліты БССРаўскай, якія проста разумелі, што як бы пэўныя рэчы проста ў іх укралі. И задача вернуть свое, да, то есть придумать ту краину, в якой нам было бы утульно, и вернуть свое. И вот это Литва, и белорусская история, и все это початок 90-х, это то, что уже как бы зроблено, вернуто, и уже існує як культурный міт. Там як бы Литва это люстерка, в якое Беларусь глядится, и глядится уже досить долго. И ясно, что литовцы хвалюются и боятся этого. Ну, мы ж не злые, мы не злобные, да, то есть мы не збираемся. Яны поляков крыху боятся, ничего страшного. Вот. Мы еще не дожили до того, что и в люстерка польскости мы можем так же само глядеться, да. И, кажучи про Мицкевича, мы не просто пригадываем, что он там сын белорусской земли, там ці, якби, Литва, ойчизна моя, да, якби. А якби говорим, что той польский патриотизм, яким, а Мицкевич был польским патриотом, это зусім не приналежность, не адчуванне себе
прыналежным да этнакультурнай супольнасці польскага народа. То есть гэта зусім это рэч паспалітаўскае адчуванне, і гэта адчуванне шырокага рэгіянальнага кантэкста, які звязаны з ідэяй Польшы, а не Польшы вот, ну, зусім іншай, не сённяшняй. Таксама нармальна. Чаму мы лічым польскую мову там, мовай замежнай? Да? То есть якраз, вот глядзіце, вот тое, з чаго вы пачалі, да? Што мы травмаваная, каланізаваная краіна з ідэнтычнасцю раздзёртай між як бы, рознымі суседзямі. Да? То есть мы сапраўды хворы, які ляжыць на ложку ў шпіталі. Да? И вот одна частка, не, это и моя уже метафора, да? И одна частка нашей свядомости рассказывает там про Русь, там другая про Литву, там третья про яшчэ штосьці. Пытанне, як мы можем пераўтварыць гэта ў пазітыў і у, ну, скажем, у аптымістычны сцэнар. Як мы можем все гэта скарыстаць для сябе, да? А мы можем гэта зрабіць? І ёсць цэлая посткаланіяльная тэорыя, якая гаворыць, што з гэтымі фрагментамі трэба толькі не рабіць вайнушку паміж як бы Літвой і Руссю, да, ў нашай свядомасці, а паспрабаваць з гэтым пагуляцца. І, напрыклад, разумець, што Літва, вобраз там люстэрка Літвы, гэта не тое, што нас мусіць пасварыць з літоўцамі, а наадварот, як бы, тое, што мусіць нас прымусіць зразумець іх лепш, таму што это наша агульная Літва. І калі я прыязджаю ў Вільню, а я займаюся там гісторыяй беларускай думкі в інстытуце, в дактарантуре, акрамя літаратурных сваіх задачаў. У меня есть мой літоўскі сябр Даліус Вілюнас. Ён загадчык аддзела гісторыі літоўскай думкі, ну, в адпаведных акадэмічных структурах Літвы. І мы займаемся адным і тым жа перыядам, асветніцтвам, рамантызмам, даследуем адных і тых жа персонажаў, адны і тыя ж тэксты, толькі ён запісвае гэта як гісторыя літоўскай філасофіі, а я як гісторыя беларускай. Пры гэтым мы ніколі між собку не сваримся, наадварот вельмі сябруем там і радасна абменьваемся там гіпотэзамі. Ну і я звычайна пытаю, ну, дадаю рэшце рэшт, чаму мы не сваримся, потому што все гэтыя персонажы пісалі па-польску, і палякі яшчэ і запісваюць іх гісторыю польскай філасофіі. То есть вот все гэта можа быць мастком, які нас злучае, альбо як бы, ну, вот нейкай косткай, за якой мы як бы сваримся. І пазітыў беларускай традыцыі, да, і нобелеўская Алексіевіч, гэта насамрэч пацверджанне, ну, такого посткаланіяльнага пазітыва, ці як бы пацверджання таго, што вот гэтая наша каланіяльная траўма можа быць як бы, ну, шляхам да вельмі важных рэчаў. Яна ведь ніколі не гаворыць, што я руская. Яна гаворыць, я беларуска, да, ну, народжаная ва ўкраіне, якая, ну, вот, вырасла на рускай культуры, якая разумее расіян. Но яна пры гэтым гэтае разуменне реалізуе з дыстанцыі. То есть яе кнігі ніколі не мог бы напісаць русский чалавек там з Москвы ці з Петербурга. Это як бы кнігі, ну, вот як бы посткаланіяльныя, вот як Салман Рушді, напрыклад, гэта літаратура напісаная па-ангельску, але гэта не ангельская літаратура. То есть і тады і тутэйшыя купалы становяцца нашай класікай, якую мы не перачыталі. То есть тут куча всякой, ну, такой важной интеллектуальной работы. Я хочу, напевно, трохи доповнити. Я мав на увазі, ось мені цікаве питання, чому Абдзіралович так і каже, що ось ми, якби, так, поміж Заходом і Усходом. Візантія, і Рим, і так далі, католицький світ, і православний. Але чому він Літву і Білорусь розглядає? Ось гэта я не зрозумів, коли читав. Ну, калі ён жыў у Вільні, Літва была там недзе ў Каляковна. То есть сярэдняя Літва. Не, ну я не ведаю, мы можем зрабіць спіритычны сеанс і запытацца ў яго. Ну, я розумію. Вот, як бы, ну, гэта самае. Ну, так яму захацелася, ён падзяліў.
Может быть, калі б пражыў даўжэй, то паспрабаваў бы пра Літву напісаць штосьці іншае.